Курапаты – гэта месца ахвяру і болю. Всё гэта так. Але зараз курапаты – гэта наша права вырашаць, чаму быць у гэтай краіне і чаму не быць. Так, тут вельмі брудна, але ваше сумленне застанецца чыстае. Тут вельмі холодна, але бочка годнасці сагрэе вас. Прыходзьце. Тут няма міліцыі, амапу, тут няма такога супрацьстаяння. Тут не страшна. Тут ёсць сябры, тут ёсць аднадумцы. Вам будзе цікава, вам будзе карысна. Прыходзьце. Я пераканана, што калі мы збіраемся ў панеделак, а восьмай раніцы тут, некалькі соцень чалавек, будаўнікі прыйдуць і пакладуць рыдлёўку на падлогу і скажуць, гэта не наша вайна. Бо зараз яны змагаюцца з 10 актывістамі. І лічаць гэта несур'ёзным, і лічаць гэта недарэчным. Яны не паважаюць іх і не разумеюць іх каштоўнасцяў. Яны мусяць убачыць падтрымку, яны мусяць убачыць еднасць, ідэю, перад каторай яны схіліцца і скажуць, мы не хочам у гэтым удзельнічаць. Прыходзьце ў панеделак, а восьмай раніцы, давайце будзем разам. Я перакананы, гэта будоўля спыніцца, і мемарыял будзе.